громко. Брехать? Так. Я Так, тихо. сумніваюся, сумніваюся, што До рэчы, а можаш мне пачакай. Гэта я сам у сябе забараніў глядзець трансляцыю. Всё нормально, гэта мае прыкалдасы. Ну тогда я табе не адпраўляю. Не, пакуль адпраўляй. Мы ж пакуль ідзем, пакуль што сядзім. Добра, прывітанне ўсім, хто нас, пэўна, ўжо павінен бачыць. Нам YouTube піша, што мы ўжо 10 секунд, як здаецца, ідём у нейкай трансляцыі. Ёсць нейкія каментары. Прывітанне ўсім, хто тут Усім ёсць. здароў. Скажыце, калі ласка, як нас чуваць, як нас бачна. Гэта Так. самае асноўнае. Большую частку гэтага мы будзем хавацца, нас не будзе Так. бачна. Гэтым вельмі задаволена мая жонка. Таму што адна справа, калі я 2 гадзіны ўначы нешта, тут 2 гадзіны сядзеў. А гэта ж у мяне асноўныя дзверы, каб выйсці з хаты. Так акно адкрыць, не? Ну, ідзі патлумач маёй жонцы, што ёй трэба праз вакно на двор Я лепш выходзіць. тут пасяджу. Ну так, праз вакно бы ёй не спадабалася, мне падаецца. Так што мне зараз я вымушаны ўвесь вечар заняць этим самым сваёй трансляцыяй. Вось так. Таму Рудзі, прынамсі, адмаўляецца глядзець Call of Duty Direct. Ты адзіны чалавек з нас двух, хто ў яго хоць нейкім чынам гуляў. Я не тое, што адмаўляюсь, я просто падумаў, што, імаверна, гэта не супер мае сэнс. Тыпу, колькі, паўгадзіны глядзець пра адну гульню, гэта, і нават і не ведаю чаму. Што там, трэйлер паглядзець, добра, новая частка, добра, што там паўгадзіны будуць распавядаць. Не Там ведаю. сюжэт максімум столькі ж будзе ў гульню саму ісці, колькі яны будуць пра яе распавядаць. Вось, што мы... Там жа яшчэ шмат розных выстаў было, пасля той, якую мы паказвалі. Ну, ты глядзеў што-небудзь адтуль? Не, ты што? Я не глядзеў нічога. Я тебе скажу, што... У мяне траўма вялікая пасля Summer Game Fest'а. Я гэты трэйлер больш бачыць не магу, мяне ад них вайнітуе проста. Асабліва, як толькі ты бачыш, што гэта чарговае нешта анімешнае, ты такі... Калі гэта ўжо скончыцца? Фух, перад вачыма проста. Як я зразумеў, што якраз такі ось тут Кілі браў грошы, а на ўсіх астатніх не браў, таму што на ўсіх астатніх было вельмі шмат не кітайскіх гульняў. То бок, асноўнае яго шоу гэта было праплачана кітайскімі мабільнымі вытворцамі рознымі. Таму там было шмат такіх анімешных кітайскіх гульняў. Вось, это самае. А на ўсіх астатніх там і індзі цікавыя было шмат, і нейкія дробныя гульні. Мой гэты пра паліцэйскіх, якія чакаю, таксама паказвалі геймплей, я не памятаю, як называецца правільна. У мяне назвы на імёны і на шмат што яшчэ хреновая памяць. Паліцэйскі хіт. І пенісмент. Чаму я сказаў слово пеніс? Ты, здаецца, кагосьці спрабаваў абразіць. Так. У меня ўсё ў галаву пентамент лезе, гэта сярэднявечны гэты Добра, што не пеніс. Хаця і пеніс табе таксама лезе ў галаву, я так разумею. Ну, добра, все. Вось, шмат карацей, што паказвалі. Нават гэты самы, нават Warhammer 40 000, Space Marine 2, другі раз яшчэ паказвалі. Вось мы і тут заплацілі, і там нас пакажуць. Ну, там, я так разумею, лепш яго паказалі, больш геймплея нейкага. Тое, што... так, там было больш нейкага геймплейнага, паказалі, як гэта ўсё выглядае. І на ўсіх астатніх гэтых шоу было больш гульняў, не скажу, што там усе... там было мала канкрэтна AAA, там нейкіх высокабюджэтных, але было шмат сапраўды дзіўных, нейкіх новых, асабліва там на нейкім... Іх ж там некалькі было, нейкае там індзі было, ажно індзі, вось такое лютае. І вось там вось тыя гульні, якія, як ты гаварыў, это мастацкія. Там іх штук 30, вось адна за адной, там просто... Там, гэта що я таксама б не хацеў глядзець, таму што там, там просто глядзець, што там абмяркоўваецца, незразумела, ні геймплей, ні што, просто нейкія платформеры, ўсё такое рознакаляровае, мастацкі падыход. О, што яшчэ? З таго шоу, што мы зноў ж такі глядзелі, мы настолькі не разумелі, што адбываецца, настолькі нам... Падказваюць за Precinct
Precinct, як правильно читаецца. Прессинг. Вось гульня про этих про полицейских. Мгм. Я там просто дату реліза я там абазначылі таксама падаецца ў жніўні таксама выходзіць. Я сабе просто у спіс жаданага дадаў, тому що на мне вельмі спадабалася вельмі стылістычна падобна на першы GTA. І я маю на увазе не 3D GTA, а першую GTA, там другую, там падаецца GTA Лондон там была нейкая. Вось там, дзе выгляд зверху, а тут як бы так па дыяганалі збоку і там за паліцмейская, що кажу увесь час паліцмейскі, хто такі паліцмейскі? І там увесь час бегаеш за паліцейская розныя там і там ловіш і злодзеяў ловіш і на машыне катаешся, карацей як GTA, ось толькі вось выгляд іншы. Она такая цікавая. Ось. А что я хотел сказать, мы с тобой глядели гэтых Summer Fest и настолько не паспявалі апрацоўваць інфармацыю, якая поступала. Да? Ты глядзіш гэты трейлер адзін за адным, і ты хочаш хоць што-небудзь паспець разгледзець, што гэта, хоць паспець даведацца нейкую там інфармацыю з гэтай секунды апошняя гэта вылятае. Там нават менш, чым секунду, мне падаецца, часам вельмі там хутка там гэта ўсё наразалася, калі што, як увогуле гульня называецца, што гэта было. І я заўважыў адзін момант, мы там одну гульню паказвалі, не ведаю, ці ты гаварыў тое ці не, карацей, там была нейкая гульня, і там паказвалі розных чэпзікаў, тыпу нейкіх монстраў, і мы яшчэ говорим, о, нейкі зноў кап. Не, мы такія, о, зноў нейкі кап-шутер пра гэтых самых, нейкія жахі, я кажу, во, глядзі розныя, там, тыпу, розныя персонажы, вось нейкі дзядзька у масцы, там яшчэ нешта. А аказалось, я потым пераглядаў, што гэта трэйлер новага Бэтмена. Я, вау! VR, который... Ну, там так, был так. Бэтмен у VR. Вось, ты памятаеш, а я гэта ўвогуле сёння гляджу. Бэтмен у VR паказваю, пачынаю глядзець трэйлер, я ўспамінаю, што на гэты трэйлер, я думаю, зусім іншае. Як я там, ну там, правда, таго Бэтмена паказалі зусім, літаральна, там, пару секунд. Але я яго, пэўна, не заўважыў, і вось я такі, вау, прыкол, там, аказваецца, гульня пра Бэтмена была. Гэта вось гэты Precinct, я так разумею, пра які ішла гаворка. Вось, так, это ён, так. Я просто адключыў трансляцыю, а цябе пакуль гаварыў, тому што пачала... Так, это яна, вось, яна мне вельмі зайшла, што она, мне падаецца, там яна такая будзе, ну, вось, і лётаць, ой, бачу, на верталёце. Выглядае цікава, так, сапраўды. Типу як GTA, вось, якую я заліпаў малы, яна мне хрэнова шла, я памятаю, яшчэ быў такі прыкол, яна ў мяне ішла, ну, я зноў-такі, это першая ці другая GTA, яна ў мяне ішла роўна хвілін 15, потым вылятала. То бок я ніколі не праходзіў далей за пачатак гульні. І ўвесь час я просто пачынаў спачатку, типу, хутчэй паспець, хоць па максімуму нацешыцца гульнёй за тыя 15 хвілін, колькі вытрымлівала жалеза. Ну, вось такі вось люты геймінг быў у свае часы нас на суперлютых машынах нашых. На вот такі-то, не, можа, там і буйкі, ведаеш, это 486, яшчэ там 136 ці які яшчэ былі, 133. Рандомныя лічбы. Ты обалдел, ты што, ты не ведаеш 486? Это проц? Ну, Pentium, ты з багатай сям'і, прабач мяне. Так чапіся ты. Ты ведаў бы ты пра маё багатае жыццё, ты б так не гаварыў. Гэта траўма грошай у мяне. Экономіць, хаваць вот это ўсё. Так, зараз літаральна адыдуць, адбягуся на секундачку. Добра, давай. Вось, ад цябе, што я хачу забачыць, што пасля гэтага, як ён, што мы глядзелі, Summer Game Fest, я ўсё, зарокся больш ніколі не глядзець мерапрыемствы Джефа Кілі. У яго іх два, Summer Game Fest гэты і The Game Awards, і яны абедзве праходзяць у час, ну вось максімальна незручна для нашага рэгіёну. Прытым The Game Awards, наколькі я памятаю, яна ўвогуле там у 3 гадзіны ночы, то есть па Мінску. Так, і на ночы. Ну такія максімальна камерцыйныя мерапрыемствы, дзе на геймераў і гледачоў часам побаку. І калі ты памятаеш, там же быў неяк скандал пра тое, што не давалі дагаварыць актора агучкі God of War, таму што ён
меў надта шмат сказаць, а ў яго ўжо і час Так. скончыўся і яго ніяк не маглі спыніць, а ён вось гэты каштоўны час, які аплачаны, забіраў, Мгм. адцягваў увагу на сябе. То бок такія яны не зусім для гульцоў мерапрыемствы, а вось для спонсараў, для тых, хто заплаціў нейкія грошы. Таму наступным разам такой вялікай памылкі рабіць не будзем і будзем ужо ведаць, што трэба стрыміць, што не трэба стрыміць. Вось, калі Ну гэтыя разы так, будуць, як конечно. аказалася, вось гэта адкрыццё можна было сапраўды не глядзець. Ну Ой. так, там па сутнасці нічога Мгм. значнага і не паказалі, а тое, што значнае, анонс сёмай цывы, дык гэта проста сінематык бязглузды, які, ну, Мгм. нічога цікавага Ну так я ж насамрэч па кажу, выніку і не было. Цива, Cinematic, Kingdom Come Deliverance, просто чарговы трэйлер, ну просто тыпу трэйлер з новымі кадрамі. Як бы нічога ў гэтым кепскага, але ж як інфонагода, так, такое сабе. Там той же самы Star Wars Outlaws таксама, просто трэйлер. Некай такой супер-пупер інфармацыі і шмат вот гэтых кітайскіх гульняў. О! Ну Жахі. так, мабілак усялякі такіх вельмі шмат. Цяжка нават анонсам назваць такі анонс цывы. Ну так, просто прадэманстравалі, што вось Мгм. нам ёсць што паказаць, але мы пакажам гэта вам у жніўні, здаецца, ці калі там. Вось, а што тычыцца цяперашняй прэзентацыі, якая распачнецца дзесьці праз 17-16 хвілін, то ў першую чаргу з тых зліваў тут чутак, што я бачыў прынамсі, там казалі, па-першае, пра, ну, зразумела, Doom, вось гэты Dark Ages, як ён там завецца, Мгм. забыўся назву дакладную, але штосьці звязанае з сярэднявеччам там будзе ў гэтым думе. Вельмі цікава. І таксама Gears of War, ці проста Gears, яны, здаецца, зараз завуцца, 6-я Мгм. частка. І вось Я мне падаецца, не ўводную не гуляў. ну, слухай, калі табе Space Marine падабаецца, мне падаецца, што вось па такой, магчыма, мясістасці і тэстастэронавай атмасферы яно табе можа зацікавіць. Ну, паглядзім сёння. Не, так разумееш, кажуць. ты прыкол, што Space Marine 1 мне не спадабалася. Я просто складываю мгм. вялікія надзеі на другую частку. Першая Space Marine, яна просто ўжо не той час, не яе ўжо час. Там, яна, можа, добра выглядала, калі яна там выйшла ў 11-м годзе ці ў якім, але зараз ты ўключаеш такі пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Як бы не супер страшна, не, нічого такого. Гуляць, конечно, можна, але ўжо нешта крыху нейкія оркі, нейкія такія несур'ёзныя Мгм. нейкія. Ну і все неяк такое намалявана, пуставата, пустэча нейкая. Все неяк карацей не так успрымаецца, а калі глядзіш трэйлеры другого Марына, а потым яшчэ геймплей такі, то тоже, конечно, розніца відавочна ўжо. Можа быць, яны змогуць зарабіць тое, што яны не змаглі зарабіць праз адсутнасць тэхнічных магчымасцяў рухавікоў на той час все ж таки. Мгм. Ой, прабач, это я ця перабіў са сваімі знову. Ну, тут асабліва-то расказваць няма чаго. Мгм. Можна даць, што там будзе вялікі экспаншн да Старфілда анансаваны, Shattered Space. Не ведаю, ці выправіць ён усе тыя праблемы, такія глыбінныя праблемы Старфілда Мгм. канкрэтна для мяне. Гульня ўсё ж такі знайшла сваіх аматараў. Канкрэтна для Ну, мяне конечно. ёсць пытаннішкі і тыпу ён дзесьці там вясной выйдзе. Тут пытанне ў другім, ці разам з гэтым анонсам на верасень гэтага вялікага дадатка, ці скажа Філ, што таксама Starfield выйдзе і на PlayStation 5. Таму што ёсць такія чуткі, гэта умоўна дапамагло б Bethesda ўсё ж такі хоць неяк акупіць Starfield, таму што гульня вялікая, а продажы ў яго ўсё ж такі у геймпасе, скажем так, ён не прадаецца, яго бясплатна качаюць. А наколькі добра ён увогуле прадаецца, ну гэта яшчэ пытаннечка. Што гэта? Трапная заўвага наконт Starfield, што цікава, што пра Starfield нібыта ўжо і забыліся ўсе. Ну, Ну і пішаш жа пра кіберпанк да сіх чую. Ну так і ёсць. Тыпу пра Starfield забыліся, мне падаецца, ўжо праз тыдзень пасля рэлізу. Усе зразумелі, што
не прадаецца гаўно, няма чаго і рэкламіць, няма чаго прасоўваць, все закінулі. Ну вось. Ну слухай, про кіберпанк-то чуваць то было дзякуючы тому, што па-першае там шмат багаў было, а потым выходзілі розныя дадаткі, якія гэтыя багі нейкім чынам выпраўлялі. Включилася это самое нейкі тут это заставка музычная, нешта гучна. Ну, Starfield на данный момент пишут 9К гульцоў. Ну, не ўзровень Скайрыма, хутчэй за ўсё. Я не ведаю. Так, давай, дарэчы, зайдзем на SteamDB. Ай, паглядзім, што там. Давай толькі ты без мяне, бо я калі зараз на SteamDB пайду, мне тут... Ці я гляджу SteamDB, ці ідзе ад мяне відэа камеры. Чамусьці так, steamdb.info, так? На нейкі другі сайт, пэўна, заходзіў. Усё чырвонае было. Там яшчэ 3X было, Steam, 3X. Так, давай паглядзім Starfield, упэўнімся, што там сапраўды зараз у Steam 9К гульцоў пры 330 піку за ўвесь час. Ну, а Skyrim, зразумела, што там будзе хутчэй за ўсё. Я так думаю. Так, які ўзяць? Special Edition. У Special Edition Skyrim 27 000 гульцоў. Пік за апошнія сотні суткі. Пу-пу-пум. Я думаю, што ім трэба зноў проста намагацца прадаць яшчэ раз Skyrim, чым рабіць новую гульню. Нашмат, падаецца, карысней будзе. Вунь, нас у чаце пішуць, сам быў фанам беседкі, пагуляў гадзін 70 і ўсё. І ўсё. Канструкцыя сказа такая, што нібыта, ну, гадзін 70, тыпу, на раз-два увечар сеў і 70 гадзін нагуляў, тыпу, 70 гадзін. Я забыў, якая гульня ў мяне, у якую гульню я 70 гадзін. Я нават Helldivers 2 апошняе шмат за ўсё гуляў, нават там не маеш 70 гадзін. На жаль, яшчэ горш, чым Fallout 76. Вось так. Слухай, і яшчэ, што я хацеў сказаць наконт прэзентацыі Xbox, тут сапраўды, здаецца, будзе шмат чаго цікавага, таму што там яшчэ, калі ты памятаеш, на мінулай трансляцыі нам дэманстравалі Fable і нейкую гульню пра... Fable быў, так. Так, Fable быў... Ну, там таксама быў проста сінематык. Але ж, заяўка была такая. Ну, так. Больш пра яго мы нічога не бачылі ўжо амаль што год. Яго я спадзяюся, што штосьці, нейкую канкрэцікі больш дадуць. І Xbox, Phil, яны умеюць выйгрываць вось гэтай прэзентацыі, але потым па факту нейкім чынам так атрымоўваецца, што да наступнай прэзентацыі яны падыходзяць, а нічога няма. Ну, тыпу, ну, вось Starfield яны паказвалі, і я так, ну, у захапленні глядзеў за гэтай прэзентацыі. Мне сапраўды шмат што падабалася, што там дэманстравалі гэтыя караблі, якія можна будзе там нейкім чынам мадыфікаваць. У іх добра атрымліваецца ладзіць шоу. Ну, так. Паказаць, вось мы ім зараз усім, потым год цішыні, выходзяць нейкія пукі-пукі-пукі, потым зноў шоу, і зноў яны нам пакажуць вось так, і мы зноў будзем у захапленні. Хтосьці палову з гэтых 70 гадзін толькі гэтыя чоўны і будаваў касмічна. Нармалёвая практыка, дарэчы. Ну, каму што? Не, і, канешне ж, людзі ёсць, якія пантана там і ўсе гэтай планеты аблёталі, ўсё абгледзелі, ўсё даследавалі. Нібыта там усё такое разнастайнае, але я да гэтага не дайшоў. Нават і далёка не дайшоў, каб гэта ўсё разгледзець. Ну што, калі гэта будзе новы Doom, дык гэта, я табе скажу, такая добрая навіна. А табе стары, ну як стары, Eternal падабаўся? Так. На яго шмат гналі за тое, што там у ім з'явілася гэта вертыкальнасць, тыпу нейкі платформінг, але мне гэта падабалася. Гэта ж наадварот такая, гэта ж такая фішка, што ты знаходзіш, то бок бойка адбываецца не ў адной плоскасці, а ў шмат плоскасцяў. На Quake ніколі ніхто не гнаў за тое, що там амаль што ўсе бойкі адбываюцца, што на розных гэтых самых узроўнях, што усе толькі і робяць, што падскокваюць, падлятаюць, адскокваюць ад сцен, там
гэта ўсё. Вось у Doom гэта дадалі, і гэта такога экшэну, канешне, накінула. І гэта ад гэтага яшчэ зрабілася экшонней і больш складаней, там що, ну, ты ж паспрабуй па ўсім патрапіць. Адна справа страляць вось так у адной плоскасці злева направо просто, а другой вось так паўсюль яшчэ, калі ты сам перасоўваешся. Хаця, канешне, разумею у сэнсе, што незадаволеныя тым, што не канон, нібыта. Ну, гэта ўжо журналісты, я не ведаю, яны там Ну, пісалі. не, ну тут не канон, калісьці і ўверх мышку нельга было падняць, ну так што, ну так, у тым жа Doom. Так што, ўсё ж такі нейкае это самае ідзе развіццё. Слухай, у цябе адкрытая зараз майкрасофтаўская трансляцыя, так? Колькі ў цябе там секунд напісана? У мяне The Game Awards. The Game Awards. Так, дарэчы, ўвогуле The Game Awards. У мяне 9:48. Так, бля, бачыш, я цябе нават абганяю. Ну так. Ну, на што пару такое? секунд. Ну як Так давай я табе пасылку гэтую. Да не, тут же без розніцы асабліва. Ну будзеш просто з будучыні на 3 секунды з будучыні Буду вяшчаць. спойлеры табе закидывать. Будешь подглядать. У мяне это самое, что у мяне тут показываюць. Ну, дарэчы, The Game Awards пазначылі ў сваёй трансляцыі гульню. Гульню у YouTube уже можна пазначаць, пра якую гульню ідзе гаворка, і яны пазначылі Call of Duty Black Ops 6. Ну, слухай, як мы ўжо высветлілі ў адным з нашых старых відзікаў, што Call of Duty гэта уражвальная вялікая велічэзная франшыза. Ну, гэта рухавік. Так. Ну так, і на яе, у прынцыпе, лагічна, што яе тут ставіць у тайтле. Ну, пры тым, што, а як іначай паставіць, тут жа асабліва нічога дакладна, прынамсі, невядома. Просто можна было нічога не ставіць. Вось у чым. Вы там же можна, там не абавязкова ж выбіраць катэгорыю гульні, ну, канкрэтна якую гульню. І ой, што я хацеў. Мне падабаецца з Call of Duty які прыкалдэс, што як бы яе не хаілі, як бы ўсе разам не сабраліся, узяліся друг друга за струкі, прабачце, і пачалі гаварыць, якое гаўно, яна жа праз пару гадзін пасля свайго выхаду ўжо будзе прадана, я не ведаю, там 5-10 мільёнаў копій. Нічога вы з гэтым не зробіце. Ну так, так. Але ж там яшчэ як прадана, зараз-то яна прадасца горш, таму што калі ты памятаеш апошнія навіны, мы не абмяркоўвалі, здаецца, гэта ў відзіку, таму што ці то гэта адбылося нядаўна, але ж Microsoft, здаецца, пацвердзілі, што у геймпас дададуць? Так, што колда ўсё ж такі выйдзе ў геймпасе. Call of Duty. Пытанне толькі ў тым, у якім выглядзе яна выйдзе. Все ж таки, памятаеш, мы с тобой абмяркоўвалі, што сюжэтку дададуць яны ў геймпас, а это самае, оно застанецца. Так, а з тых навінаў гэта было 28 мая, ну так, яшчэ не паспелі. Што сёння ж яшчэ можа быць, мы ж не падумалі, сёння ж сталкера могуць паказаць. Ну так, і пажадана паказаць ужо геймплей, а не... Ну так, колькі можна сінематикаў, давайте нам геймплеі. Таму што, калі я памятаю, ён же там таксама на верасень. У мяне галава дзіравая. На пачатку 5-го. З лічбамі, я нічога не памятаю. Так, на пачатку. Так, яна... Ці верасень, ці лістапад, не? Кастрычнік? Не, верасень, здаецца. Здаецца, верасень. Ну так, колькі ж уже можна. Давайте уже нам што-небудзь, якія-небудзь падрабязнасці. Пакажыце, як же там бегаюць, як яны страляюць, як он гарэлку п'е, вось гэта ўсё нам трэба. Так, чакалкер будзе. Што ў нас яшчэ атрымліваецца Xbox-аўскае такое? Ну, карацей, глядзі, што пісалі Microsoft наконт Call of Duty у геймпасе. Мы рады пацвердзіць, што ўдзельнікі геймпас змогуць прыняць удзел, змогуць гуляць у першы дзень з геймпас. То бок яны не пісалі, ці гэта будзе мультиплеер, ці ўсё ж такі гэта будзе выключна сюжэтная кампанія, і прытым асабліва не разабрацца з вось гэта што. Call of Duty Black Ops 6 змогуць гуляць у першы дзень. Ну, мне проста цікава, сапраўды цікава бы даведацца, колькі яны атрымаюць падпісак.
Вось просто, ну, от, тупо на старце гэта зразумела, што мы гаворым пра нейкія сотні тысяч, напэўна, я не ведаю, ну, таму што тым больш, што лічыць, што кошт геймпаса ў 7 мінімум разоў, ну, прыкладна менш, чым кошт звычайнай Call of Duty. Мгм. Ну, конечно, я думаю, що яны там будзе буст у іх не слабы, що з гэтым бустам потым, правда, будуць рабіць. Ну, хай будзе. Людзі, в прынцыпе, потым жа звычайна, я думаю, што не выдаляюць, у них не качаецца абавязкова. Пакіне, пачне гуляць у наступнае, так што глядзі, яшчэ, можа быць, у выйгрышы У мяне будуць. з геймпасам нейкая дзіўная сітуацыя. Ну-ка. Я яго набыў, каб пагуляць у эту Hellblade другую. Зразумела, що там пару гадзін толькі на яе змарнаваў, але там ёсць Age of Storm, не, пачакай, як-то Against the Storm, гэта City Builder тыпу у свеце цёмнага фэнтэзі. Вось. Я запусціў у геймпасе, пагуляў такі 4 гадзінкі, туторыялы ўсе прайшоўшы, адну кампанію пайшоў такі, так, ну трэба набываць у стыме, пайшоў купіў у стыме, цяпер гуляю ў стыме ў яе. Ну, таму што табе трэба ачыўкі, вось чаму. Слухай. Але што я з ім зраблю? Магілу з сабой я іх не забяру. Камон, ніхто не забярэ, але ж на ачыўках пабудавана ўся сістэма з тым, хто бы што не гаварыў. Гэта клятае збіральніцтва, гэта кляты кампульсіўнае расстройства, гэта ўсё яно. У тым вінаватае. І штосьці нядаўна таксама было з яшчэ нейкай адной гульнёй, але я ўжо стрымаўся. Я такі, не пайду купляць у стыме. Просто яшчэ крыху тут пагуляю, часу ўсё адно пакуль што не хапае, таму тыпу адкладу, перабесіцца. Не, ну, калі ў цябе ёсць геймпасы купіць у стым, гэта, канешне, не скажу, што гэта супер нейкі ўзровень новы, але ж, ну так, дзіўнавата. Я толькі так рабіў, памятаеш, з Manor Lords, таму што яна ўжо выйшла, у геймпас яшчэ няма, я такі, а я хачу гуляць right now, ну, тыпу, у мяне няма часу чакаць, калі яна там у вас геймпасе, па гэтым ціхаакіянскім часе на вас там з'явіцца, ці па яшчэ якім, праз колькі, таму, тыпу, я набыў, а так, каб... Не. Ну, набыў, і што табе спадабалася? Таму што я пару гадзін гуляў яе. Нават стрым рабіў па Against the Storm. Ну, вось калі ёсць там свабодная гадзінка, то так, пагульваю, але пакуль што не магу зразумець усё ж такі, ці вось гэтыя першыя 10 гадзін, гэта, ў прынцыпе, прынамсі, і ўсё, што ёсць у гульні, і наколькі там добрая рэгулябельнасць. Таму што я адзін цыкл там прайшоўшы вось гэтага будоўлі гарадоў, а потым усё скідваецца на 0, ты вяртаешься на асноўную базу, умоўна, і зноўку пачынаеш. Ну, гэта тыпу горадабудаўнічы сімулятар роуглайк такі, рогалік. Ну так, я бы нават і не сказаў, што гэта горадабудаўнічы. Я згодны, што гэта не горадабудаўнічы. Просто ты его так назваў. Ён у стыме так называецца, здаецца. Штось там напісана горадабудаўнічы. Але насамрэч ён там больш выглядае як штосьці падобнае да Фростпанка, пэўна. Выжывач, стратэгія, выжывач, дзе табе штосьці трэба будаваць, каб там ці выканаць нейкія канкрэтныя місіі, ці там пратрымацца, каб не падохлі твае гэтыя жыхары. Штосьці такое. Я, дарэчы, адкрыў зараз геймпас. Я сабе паставіў Lords of the Fallen. Я сабе таксама, дарэчы, паставіў. Хай пастаіць крыху, настаіцца. Хай настаіцца на вакне, хай наспее. Сапраўдныя дзяды ставяць у закаткі соус-лайкі. Гульні ў слоіках стаяць, закатваюць. І Frostpunk першы стаіць, тыпу, ну, каб адразу паспрабаваць першы, а потым адразу другі, і вось. А першы не спрабаваў? Не, яшчэ не дайшоў да яго. Але вось бачыш, вось рыхтуюся, паставіў, і вось усё пакуль што ніяк. Вось. А Lords of the Fallen, я проста хацелася сесці, узяць кантролер у рукі, як ты тлумачыў я неяк. Сесці, проста і націскаць што-небудзь пабегаць, вось такое. Я ўключыў, трохі пабегаў. Ну, у ёй нешта ёсць. Яна такая з прыдуру, так бы сказаў, такая нейкая дзіўнаватая і выглядае неблага. Так што можна будзе паспрабаваць далей. Так што вось такія дзялышкі.
Так, что у нас? Хвилинка засталася. Хвілінка засталася, давай скажам, што мы зараз ўсё уключым на вялікі экран, просто будзем дзесьці тут на фоне штосьці гаварыць, не заўсёды ў нас будзе Был бы атрымоўвацца. Дарэчы, так. Мы з сінхронным перакладам не займаемся, не практыкуем. Так, ну мы можа будем спрабаваць штосьці гаварыць, пра што яны гавораць. Ну, Віталь у першую чаргу, канешне. Ну так, калі буду Хаця бы сёння. так, Таму я буду больш агульна. маўчаць гэтым разам спрабаваць. Во, гэта якраз такі вось Black Ops Ну, трэйлер. глядзі, ты не хацеў ісці на Ідзе. Black Ops, а яны ўзялі і спачатку яго зараз пакажуць І паўгадзіны. першым яго купіць. Так. Ну, гэта ты самыя трейлеры, их там по некалькі, по маленькімі кавалкамі выпускалі. І вось яны ўжо пайшлі. Good evening. The Soviet Так, а у тебя Union гук is no есть? more. Так, ёсць. О, Despite a potential for instability and chaos, я гук одрубіў. Не, these events свой у мяне clearly ёсць, твайго ў мяне serve няма. our national interest. Угу. Разумееш. Free from the specter of global conflict. Я не моцна памятаю асноўны замут Black Ops. Но гэта нейкі тыпу пра нейкую паралельную рэчаіснасць, нешта такое. Альтэрнатыўную гісторыю, пэўна. Ну, нешта такое, так. Тут нам зараз паказалі Ірак і Саддама Хусейна, і штосьці мне адразу гэтыя флешбэкі на Summer Game Fest, дзе паказвалі Delta Force. Там же ж паказалі, прадэманстравалі Delta Force. Дык вось у Ну, нас такая будзе- тэма для амерыканцаў, все ж таки Ірак, гэта такая балючая тэма. Ну так, але зараз ну- зразумела, што хутчэй за ўсё ж такі не там. Дык вось, там тут такая перадгісторыя, што нібыта нам усе ілгуць, так, усе урады. І ёсць падазрэнне, што ўсе гэта і Хусейн жывы, і там яшчэ нешта, працей вось яны не падаюць цікавую гісторыю. Угу. Ну, гэта колда You broke into a CIA black site. бадзёрая. Are you out of your mind? Things got complicated. З такого кшталту баевікоў я, пэўна, толькі ў батлфілдаўскія адзіночныя кампаніі гуляў. А вось Call of Duty неяк увесь час мяне абыходзіла бокам. May Не God ведаю чаму. continue to bless the United States Пэўна, of America. таму, што ў мяне не было нармалёвага інтэрнэта, калі ўсё You just гэта got a толькі first пачалася. look at the campaign for Call of Duty Black Ну Ops што, 6. здароў, Піліпка. Set in the 1990s after the Cold War ends, where the truth isn't what it Все ж seems. таки будем зараз паўгадзіны слухаць It's an так про honor to Black stand Ops. here representing the creative teams at Activision. Не, ну я спадзяюся, And што ён please зараз stay скажа, tuned after the вось, showcase, where we will аставайцеся take you пасля inside гэтага the шоу, studios to мы hear заглянем directly from у Treyarch студыю and і Raven, напрамую ад who are Treyarch working on Call of Duty Black яны Ops. раскажуць, як яны рабілі You'll get a гэту 25 Call of minute Duty Black deep Ops 6. dive into the 25 story хвілін and a sneak глыбокага peek at паглыблення ў multiplayer гісторыю and і zombies. пакажуць таксама мультыплеер і It's been 10 рэжым years since Call of зомбі. Duty has been in our Ну, show. як? It's been even longer since all Call of Duty players got the same game at the same time. І вось. Going forward, everyone will А, experience the сабы трэба game, ўключыць. including the Black Ops 6 beta, the season expansions, and the Карацей, updates бета, at усе launch. сезон экспаншаны, There ўсё are будзе на currently лонче, over 100 даступна million на people рэлізе who play Call of Duty every month. для We ўсіх hope to grow that адначасова. community І я by так making разумею, Black ён Ops вядзе 6 the да таго, first што гэта Call ўсё of Duty з'явіцца. game that will be available Ну так, in Game Pass day все это one. з'явіцца So ў no matter геймпасе where you ў choose першы to ж дзень. play, everyone is welcome to experience М. Call of Duty Black Ops 6 on October 25th. I'm incredibly excited for today's show. I'm standing А у here тебя есть thinking эти about all the сабы? passion that has Так, так, gone идут into сабы. making this У show меня what не it идут. is. It's an honor to share the latest efforts from our partners around the world. Знайдзі And YouTube from our Xbox own creative непасрэдна. teams at Activision, І там будзе. Bethesda, Ну так, Blizzard, потому что у меня and нынешняя Xbox идея, я Game на слых Studios, зусім хреновая. who are doing
what I believe is some of their best work ever. And now I get to introduce something that is О, special to тут me. одразу некалькі As трансляцій у їх, ти someone who has бачив? played games for as long Із as I have, it's сурдоперекладом amazing есть that I навіть. get to set up this Юкарний world бабай. premiere. Белорусская нема. Thank you all for joining us, Так, and это please не enjoy то. the show. Все, отстралялся. Сусветная прем'єра от Bethesdy. О, сабе. Ну, ляпі. Зараз це саме. А, ну гэта Starfield уже бачу. Не? Драматик. Не, гэта ж прэм'ера, это не можа А, быць старая гульня. Become a Hero. Перад тым як стаць героем, Ого, быў так нейкім это Doom. зброяй. Пэўна. А, не, ладно, добра, не буду ляцець, спяшацца. Ну, па стрэлах это ўсё ж таки выглядае як Doom. Так, так, это так. Doom. Ну так, зайшлі з казыроў. Але Боже, ну што гэта будзе? Я не разумею, навошта. Ну, Вау, добра. ён... Гэта ў яго, конечно, футра. Ну, Slow Heavy Metal Music написано было. ой, слухай, які у мяне зараз вайбы пейнкілера пайшлі, калі я бачу гэты геймплей крыху месцамі. Так, дарэчы. Тут крыху павольней здаецца неяк усё. Можа яны спецом так робяць, што гэта тыпу рыцар такі цяжкі, але Написали Капитан Что-то Америка, такое ну есть. правда со щитом с таким. такое адчуванне, што чамусьці якасць трансляцыі часам паменшылася. Ну, подсказывает, что там лютая мифология, так, там лор апошняга Дума так накрутили, что просто волосы назад. Там треба свою некую уже книгу уже писать с тлумачэннями того, что там отбывается. Doom The Dark Age, дзе мы з нейкай касмічнай станцыі нас адправяць на планету Ну, гэта- сярэднявечча, і ўсё гэта выйдзе ў 2025 годзе. Слухай, ну выглядае по-думаўску неяк магутна так. Але неяк павольна. Мне падалося, што Можа быць, знізілі хуткасць каб трэйлер запісаць. Не ведаю. Выглядзелі трэйлеры ў 0.25 з хуткасцю. Who were you before? Who did you Так, а love? вось гэта штосьці, што з'явіцца Day One у геймпасе. Ага, гэта, пэўна, Дейзі нейкае што. Undead Labs. А, гэта распрацоўшчыкі, пэўна, Undead Labs. А есть жа у гэтых, у Microsoft'аў свая пра зомбі франшыза. І яна такая, другая частка, здаецца, выходзіла дзесьці на пачатку. When we ventured out beyond Ці Гэта напрыканцы тая, того. якія мы заўсёды блытаем. Dying Light, Light in Day, Last Day. Там Нешта там з гэтай. Я пэўна, там штосьці ёсць пра Dead, пра Light. Dead Light, Light of Dead. Ну, штосьці такое. in each other. Help! I'm surrounded. They're everywhere. There's way more than I was expecting. Ну, і гэта, я так разумею, ўсё ж такі сінематык, ці... Ну так, ну, я вам... Ну, потому што вось гэтыя анімацыі відавочна не гульнявыя. Добра, ладно. State of Decay. А, вось, дакладна, State of Decay. Третья подаецца. О, Какая Хомсі, может быть? прывітанне. Ну, пэўна яна. О, подказывают Dying Light. Ну, гэта, ну, не про гэту гульню, а ў сэнсе, што ты, якія мы весь час блытаем. To fight on. Можа ўсё быць. Ну, там таксама заўважылі, што Decay, как бы. When we needed it the most. Што дзіўна, што яны не напісалі, што гэта, як там, First World Day, Premiere? World Premiere, да, што адразу пачалі пра... А я тому, что это не премьера, потому что, подаецца, уже ж была информация про их. Я, конечно, могу блытать, але, подаецца... Я просто пропускаю, звычайно, про такие гульні. But we'll keep your memory alive.
Ну, синематыкі я не ведаю, як каментировать, потому что Ну, гэта синематыкі гэта сторы, просто... як я зразумеў, гэта нейкі сторы больш, сторы Ну, трэйлер. а наколькі цікавыя гэтыя сторы ў кааператыўных усіх вось гэтых бойках з зомбі. Ну, от Pacific Drive нагадує. Ну, лічно, що на машинці, то так. А во, некі. Ну, это уже Left 4 Dead некі пайшов. Ну. No one is forgotten. We live on. Ну, Ну так, State of Decay 3. ось Ну. у цябе раней узнікае цяпер. Так тобі і Тому що ти трэба. вже сказав, а мені ще не показала. Так тобі трэба. Ну, у геймпасе можна і пагуляць у гэта. Другая справа, што нам не показалі, як это ўсё выглядае. Показалі синематыкі, і зноўку яшчэ адзін синематик Electronic Arts, BioWare, і што гэта? Dragon Age? О, по колерах вельмі падобна. Так, по колерах і по стилістиці. Так, гэта Dragon Age. Новая. Wailing Ward. What are you thinking? Няўжо гэта варык? To be our eyes and ears in the shadows. Толькі стары. Ну тут я уже не ведаю, Someone тут to bring a little dark. ты майстер знаток. Детектив. Ну, банда гэтых самых. Ну, We're going into the fade, aren't we? гляджу. Digging up a lot of buried Просто некае прадстаўленне не драгонэйджаўскае, разумееш? Крыху блыта. Ды і малюнка некая занадта мульцяшная. Можа быць, нават гэта не драгонэйдж. Ну слухай, гэта синематык. Someone who will stand between us. Гэта Electronic Arts і BioWare, што яны яшчэ тады зробяць? Mass Effect 4? Не вельмі выглядае. Ну так. Ой-ой-ой, нешта яно падаецца. Калі гэта Dragon Age ёсць пытаннішкі стылістычныя. Тому што стылістычныя яны... Так, ну, калі тут ёсць кунары, тады хутчэй за ўсё ўсё ж гэта Dragon Age. Someone we can Але стылістычна нібыта моцна змянілася. Ну, ўсё ж таки, я думаю, у трэцяй частцы прыйшлі да нейкага свайго унікальнага стылю. Зараз я бачу, крыху размазалі. Ну, бяры пад увагу, што гэта ўсё ж такі синематык. Where are we gonna find? Я штосьці казаць, як гэта будзе выглядаць у гульні, я б Гэта дакладна вары, просто старыя. не спяшаўся. Вейлгард. Осень 24-го. Мне падаецца, штось шмат гульняў на 24 на осень Ну, збіраецца. Bethesda прэзентуе. ну, што я могу сказаць? Ну, гэта мы чакаем. Всё, што бы там Цікава, не што гаварылі... яны не паказалі геймплей, просто замануху такую кінулі, можа на нейкай асобнай прэзентацыі гэта ўсё будуць паказваць. Мяне насцярожыла, калі шчыра, стылістыка. Яна мяне насцярожыла. Ну, я боюсь, каб не пайшло нейкае спрашчэнне, нейкая папулярызацыя, мульцяшнасць. Ну, добра. Так, ну это ўжо дадатак да Старфілда, вось гэты Shattered Space. Каму цікава, глядзіце, што тут будзе, не ведаю, пэўна будзе зноўку шмат падгрузак чорных экранаў. Трапная заўвага, што наконт Dragon Age, што ўсё, конечно, прыгожа, але дзе крыты над галавой гэтай лічбачкі, якія узнікаюць, як сачыць за поясам. Типу, такі жарт пра тое, што у апошнім Dragon Age, там, у Інквізіцыі, там проста лютыя, як лічбачкі над галовамі лётаюць ад урону. Усё выглядае, як у нейкім слэшэры. Хаця гэта РПГ. Так, Рудзі, а паглядзі, ласка, у сябе на лады гуку. Нешта ты, кажуць, гучыш надзіўна. Гэта адзін гомзік незадаволены. Усё добра, у гомзік Не, не я падабаецца. таксама гэта заўважаў, але думаў, што гэта выключна можа ў мяне штосьці здарылася, таму што я, здаецца, не к тебе больш-менш добра чуў. Constricting until there is no more you. Нармалёва. Що Ну, нормально. галоўнае, каб нармалёва было. Можа, ён скажаецца праз якасць што майго сігнала. Потому што
Реакція подається. Добре, дякую всім. Ну, галоўнае, што чуваць. Там ужо зразумела ж трэйлеры вы лепш паглядзіце у адзіноцтве у добрай якасці, а не з нашымі каментарамі. I'm from the Trackers Alliance. We have a proposal for you. Ну, конечно, не так, я выключаю микрофон. О, перагрузники такі, значит, пайшоў зараз. У цябе, можа, ідзе гук не з мікрафона, а з камеры якой-небудзь? Best of luck. Может быть. Правер, Может будь быть. ласка. И не показывает ну, микрофоны. Угу. Так, цікава. Ну, добра. Shutter Space, 24 год, да рэчы, не канкрэтнай даты няма. Тут засталося гэта 24 года, па сутнасці, паўгады. Ну, глядзім, чакаем. Так, а вось гэта штосьці, што відаць тычыцца Fallout 76. Что меня, конечно, с моим гухом я не могу зразумець, что. Harry's on from Skyline Valley. He's sending the whole family to Vault 76. Вось, гэта, я так разумею, яны ну, падобнае штосьці да серыяла, што было ў серыяле, калі галоўны гуль гэты рэкламаваў як там круцё бежыша. Так, ты меня зараз чуешь? Чую, але з вялікім перагрузам. Зрабі крыху цішэй, можа сябе крышачку. А зараз? Гэта Fallout 76, просто гэта нейкі дадатак да 76-го. Тут ніякіх асобых новых надзей вы не это не помножайте. Yes, Skyline Valley is a stunning portrait of Mother Nature in repose. From the picturesque Shenandoah National Park to its majestic wildlife and friendly local residents, Skyline Valley is a welcome home to all. And don't forget to bring home a souvenir or two. Я не могу зразумець. Я гляджу на гэту полоску гука у цябе ў OBS, она показывает, что гук ідзе, я нават мікрафон выключаю. Ён ідзе, таму што на Макасі я магу толькі захопліваць усё разам. І твой гук, і відэа. Вось, таму ўсё нармалёва, просто што ў цябе часта нейкі перагруз бывае. Вось таму я і выкруціў на -7, умоўна. Skyline Valley выйдзе калісьці, я праглядзеў калі, Рудзі паглядзіць, адматае крыху назад, паглядзіць і скажа нам дакладна, як гэта будзе. Красцейнейшае, можа, у цябе з ABS, што ты, можа, праз захват міта? Ну, добра. Нешта не могу зразумець. Так, я ўсё прапусціў, это самае. Ну, нічого страшнага. Гэта сусветная чарговая прэм'ера. Ну-ка. 34. Дзе хтосьці малюе новы нумар, адлічваючы час да канца сусвету, ці што? Это самае... Памятаеш, мы глядя ад стваральніка... Не, пчакай. Clockwork, як нешта там такое было. Clockwork Revolution? Ну, не, гэта, ну так, ты пра той Immersive Sim, які падобны вельмі-вельмі на Bioshock Infinite, але гэта штосьці іншае. Гэта анонс чагосьці новага. І выглядае нібыта ММОшка нейкая. Чамусьці у мяне ёсць такія вайбы. Ужо ніякіх вайбаў. А, ну добра, гэта не ММОшка, гэта JRPG нейкая. У стылістыцы такой, ведаеш, яшчэ крыху Bloodborne, чамусьці некаторыя монстры нагадваюць. Ну і самі адзенні такія віктарыянскія. Што? Так, ты мяне расстроіў з гуком. Усё добра.
Не расстройся. Усе пишут, что все у тебя нормалёва. Ну так что вы выдумляете тады? Старога толькі это самое знервавалі. Інсульт зараз хопіць, мы не Ну. зможем усміхацца паловай твару. Экспедиція 33. Клэр Абскур. Нейкая новая Ау. гульня, якая выйдзе ў 25-м годзе на геймпасе, на ПК, на Xbox Series X, XS, але таксама магчыма, верагодна, і на PlayStation 5. А гэта наступнае мы ўжо пабачым. Прабачце, дзяды. Побачым First Party гульню ад студыі Xboxаў, якая выйдзе непасрэдна ўжо у геймпасе ў першы ж дзень. Гэта Саус шосьці там. Памятаеш, дзе монстр яшчэ граў на гітары? Не монстр, нейкі луізіанскі. Нешта. Яе прадэманстравалі... З нізкім FPS ідзе, ці мне падаецца? Гэта тыпу стылістыка такая, так разумею, 12 кадраў умоўна. Як у Спайдермене якім-небудзь. Яе прадэманстравалі на мінулым Xbox вось гэтым Game Showcase, а цэлы год пра яе проста нічога не было чуваць. Ну і, дарэчы, гэта можа быць таксама сінематык. Так што... Ну так цікава ўжо з камедыйным кадрамі. Але тэкстуры такія, што можа ўсё ж такі гэта на рухавіку гульні зроблена. Месцамі выглядае прынамсі так. Ну, гуляць будзем... яна рухаецца, тыпу, у нейкіх там 12 сур'ёзна фепісах. А ўсё астатняе, ну, здаецца, справядлівыя 30, колькі тут, 60. 60. Але крыху такі дысананс узнікае, калі Ну так. Ну, але я думаю, што даволі хутка ты прызвычаешся да яго. Ну вось я хацеў толькі сказаць, ці атрымаецца да гэтага прызвычаецца. Ну, хоць такая, ну, цікавая такая асаблівасць. Гэта ж нейкі босс, не босс, што там нешта 3 разы яго пукнула, і ён уже памёр. Не, ну... Time to find that church. Ну, так, типу, стилістика ляльчного этого самого мультика. Ну так, і даволі, я так разумею, умоўна адкрыты свет, дзе ў цябе карыдор, просто па якім ты ідзеш. Але ўсё гэта як яна ляціць. Цікава. Ну, цікава, асабліва, што яна не выцягвае кадры, але ўжо дакладна вядома, што яна на Xbox Series S, пэўна, пойдзе пры такой частаце кадраў. І анімацыя, заўважыў анімацыя вады, якая такая самая дзіўнаватая, нібыць сапраўды пад лялькі яны. Не проста, то бок, запаволілі FPS, нібыта падмалёўвалі гэта так. Ну, прикалдысненька, нешта ў гэтым ёсць. Souls of Midnight. Слухай, а можаш яшчэ, у цябе ж на маніторы гук не грае? У цябе толькі ў наушніках у цябе гук грае, так? Ну вот я зараз я выключу, я что-нибудь буду говорить. Не, не чуваць, конечно. Ну вось, то бок это мікрафон. Можа быць, просто гук пераціснуты.
Не? Ну, трэба разбірацца, паглядзім пасля. Тут я думаю, что это не звязано с тем, что картинка ідзе праз мид. Ну так, у нас чамусьці вот нінджа, праз якую мы звычайна шэрым камеру Рудзі. Яна працуе дрэнна. Глядзі, што у нас тут робіцца. World of Warcraft заехаў. Дурылі? Ну, трэба ж пахваліцца новым набыццём. І нагадаць, што World of Warcraft і Вовка зараз гэта Microsoft і Xbox. Усё так далёка па рэлізах. Гэта як і мінулым годзе таксама. Там усё выйдзе прыблізна праз год. Зараз усё паўтараецца. Ну, правильно сказали, линейщиков Warcraft не купишь. Нам ваши гэтыя мультяшные разборки не цікавыя. Где нормальный кач? Где спойл? Где гэта ўсё, я вас пытаю? Вы ничего не зразумелі, вы не ведаеце, что такое, але ведаеце, гэта важно. Ну, яшчэ ж цікава, што не зусім зразумела, што яны тут хочуць паказаць, просто што Вовка належыць... Брэд Піт, што гэта? Малады яшчэ. Ты там Брэда Піта заўважыў. Ну да, які хлапец малады, падобны быў на Брэда Піта маладога. Ну так разумею, гэта штосьці да класіка, новая частка класіка. Ці чаго яны паказваюць усё ад самага пачатку. Вось бы было б класна пагуляць у Вовку вось у такім графоне, які дэманструецца тут. Ну, синематик. Ну. Так я не зразумеў, які гук табе ідзе яшчэ акрамя майго мікрафона. Чаму калі я маўчу, то цябе ідзе нейкі гук? Гэта тое, што ў мяне дэманструецца на экране. Гэта заўсёды так, мы ўсе відзікі так записываем. Ды неправда. Правда. І мінулую трансляцыю мы таксама вялі. Таму што на Макасі няма магчымасці асобна захопліваць гук асобнага вакенца. Я магу у ўсяго браузера захопліваць гук ці ўсяго... Ну гэта не з гэтым звязана, значыць. Ну, учора ўсё было нармалёва. Ну, учора і ВДО працавала, пазаўчора. Што я магу сказаць. The Darkness заве 24 жніўня, не, 24 год, так, 26-го. І гэта War Within, я так разумею, гэта нейкі новы дадатак. Я ўвогуле не спец па Вовцы і па тым, што тут адбываецца. А гэта Konami, і гэта, я так разумею... Снейк? Прыгоды Снейка, Дельта? Так, я... Які Савецкі Союз зноў нешта. Голы змей цябе завуць. Вялікі голы змей, у цябе будзе пісталет, у цябе будзе нож. This kind of infiltration is the Fox unit's Ну, specialty. In other words, weapons and equipment to procure on site. That goes for food as well. You're completely naked, just as your Ну, name implies. что тут сказать? Кодзима гений, конечно. Все, что я могу сказать про Metal Gear. Mission rests entirely in your hands. Я нават не ведаю, якая это частка, это пятая? Не, гэта як-то ремейк трэцяй ці якой там часткі. Ремейк ці ремастер? Ремейк. Ремастер, для ремастера яна павінна была выглядаць нашмат горш. Ну, іншым гэта не замінае рабіць ремастеры праз пару гадоў. Я тебя ж пытаў уже, а ці гуляў ты ў Metal Gear хоць які? Не, я хацеў згуляць у пятую частку. Але... Не ведаю, чамусьці не дашлі рукі. Але я за Снейка гуляў. Я гуляў за Снейка ў Super Smash Bros. На Nintendo. Цікава. Так, гэта адпаведны досвід 100%. Залічваецца? Залічваецца. Snake Eater
прадэманстравалі геймплея. Я не памятаю, здаецца, геймплея, ну, я, прынамсі, дакладна не бачыў вось этой дельты. Пакуль што даволі кінематаграфічна. Зразумела, што яны там у перамешку давалі геймплей і сінематык, але там месцамі, здаецца, графоніста. Унутраная студыя Xbox нам нешта паказвае. А гэта дадатак да, я так разумею... Skull and Bones? Не, гэта як называецца? Ну, вось гэта так. Я зразумеў. Да піратскай гульні чарговай. Так, ну, яна, прынамсі, слухай, улічваючы, колькі яны гэтых дадаткаў выпускаюць, амаль што кожную прэзентацыю яны штосьці паказваюць для той гульні. І, ну, яе, пэўна, добра гуляюць. Яна штосьці нейкія грошы генеруе. Асабліва з улікам таго, што яшчэ на PlayStation 5 выйшла зусім нядаўна. Не, гуляюць і выходзіць, так. Падказваюць нам Sea of Thieves. Потому что так, на піратскую тэматыку, на эту марскую не так уж як бы і шмат гульняў. Так, і нейкі новы вялікі апдейт 25 чэрвеня. Ці ліпеня. О, это что такое? О. Я нават не адразу не зразумеў, думаю, это нейкая нарэзка з таго, што нам ужо паказвалі. Это простое, что главная героиня темноскурая? Не, ты не подловишь меня на растительное. У тебя не открывается. Что лепей, Skull and Bones ці Sea of Thieves? Мне падаецца Sea of Thieves лепш. Я у Skull and Bones не гуляў, але маю меркаванне, асуджаю. Ёсць што сказаць. Ну, у Sea of Thieves там, я так разумею, бойкі больш цікавыя на караблях. Там не вось такая зусім аркадная аркадшчына, як у ситуации со Skull and Bones. Это просто максимально казуально. Просто скажи, что Sea of Thieves это не Ubisoft, это уже добрый, это сам покажешь. Ух ты. Надто великий шрифт. Ну, нечто так уже дизайнеру дали загад, уже вылучи нас як-небудь. Flintlock The Siege of Dawn. Ніколі не чуў пра эту гульню, але ўходзіць на ўжо ў ліпені, 18 ліпеня. Я першы раз чую пра яе, шчыра. Ну-ка. У геймпас будзе дзень у дзень. Ад унутранай студыі Xbox Game Studios. І што гэта? Будзе зноў нейкі хіцішча, хіцяра. Так, пайшла нейкая цывілізацыя. Не? Это, можа, да Age of Empires? Ой, як-то... ну так, Age of Empires же называется их, это РТС-ка. І, пэўна, нейкі дадатак з тэматычнымі... не, это Age of Wonders. Не? Age of Mythology. Вось, дакладна, усе перабраў. Усё, што мог. Ну, дарэчы, мне гэта серыя... Нехта нават Black and White успомніў. Black and White? Это... Ну, это ж пра багоў, падаецца, не? Там, дзе можна было там... За бога гуляць, менавіта. Так. Ну так, памятаю, але якая ж яна старая, ты што? Ну вось, і у нас же гледачы таксама не ўсе маладыя. А Age of Mythology яна ўся РТС-камі была? Гэта гульня прайшла міма мяне. Наколькі я просто не упэўнены, Age of Wonders, гэта ж ўсё ж такі іншыя людзі, пэўна, робяць. Верасень, 4 верасня 2024. Вось. І Age of Wonders, это, так разумею, яна больш нагадвае герояў, калі я не памыляюся. А тут РТС, якая больш нагадвае Age of Empires.
Так, Так, показывает, знову что РТС. іхніцькі. Your target is in possession of a radioactive device. Stop Carrington's attack at all Так, costs. це мальніки. Good luck, Agent. Некий агент. Что? I always knew I had an instinct. Пізно. I could see the world differently. I thought it would be like any other Oh. mission. Ну, это синематик покуль что. I Там was ні чорта Ну, не так. зрозуміло. По виніку опинеться Тітка, ніяка тітка. Приземлилася. Це ж How far to his last known просто було location? написано Crystal Dynamics. Also tracking his whereabouts. You need to find him before they do. I'll have to improvise. Microsoft Flight Simulator. Ну, да. Ну, тут уже кроху показали геймплея. Ну, Гэта што? некае шпіёнскае нешта у фантастычным сусвеце. Ну, графона насыпали, конечно, в трейлеры не Ужо будь пошкодовали. здоров. Ну, уже ўсе колеры, што былі на студыі, ўсе у сандаллі. І падобна чымсьці... Watch Dogs нейкія? Ну, штосьці такое ёсць. Ну, вось это хакерская некая тэматыка. On the life we think we know Але тут Ну. тебе і паркур, глядзі, які. Ну, пайшоў Assassin's turns out Creed, to be a ну, lie. такі There's only своеасаблівы. one way forward. О, Find the truth. дываны класічныя. Класічны ў мяне на хутары ляжыць I'm вось. going in blind. А гэта так. Падробка. Analyze. What am I looking at here? Ну слухай, шмат паркуру. Targeting a research facility. If he attacks it, the casualties could be astronomical. Шмат паркуру, крыху стелсу, нейкае хакерства. Pleasure to meet you. Watch Dogs і Mirror's Edge падказваюць. Mirror Ну. Edge яшчэ памяць была такая. Ну, часам яшчэ мне нагадвае гэтага I never asked for this. Як його? Такі ўжо, я не знаю, пасля ковіда просто у мяне ні адной назвы в А голове я не і без ковіда затрымліваецца. ні разу не быў. Ось, Deus Ex може бути. А, ну ось, Deus Ex. Dishonored можеш. Ну, але ж это унутраная студыя, а Deus Ex, наколькі я памятаю, ніякім чынам не належыць Xbox-авым студыям. Ні, я Гэта от штосьці просто новенькае. не падабенства. Зразумеў, що ти не Dishonored. Мгм. I hope you're ready, Agent Алло, Dark. узлом відбувається. Нейкий ще Once кіберпунк. you open this door, there's no going Так, back. як адійду на 10 сек. Мгм. Ну, виглядає прикольно. Perfect Dark. А, Perfect Dark? Perfect Dark. Здається, я вже чув гэтую назву. Але я не пам'ятаю, каб яно виглядало менавіта ось так. Тому що... Ну так, неблага. Ось і саме цікаве пропустив, де що там було. О, це Perfect Dark. Зараз про про я кажуть. Карацей, в ближайшій будучні вядеться війна за сучасні технології. Ніколи такого не було. Так, Initiative, Creative Dynamics її робить. Падказують, що гэта некая вельмі старая серія. Ну так, я назву докладно чув. They Але are building a diverse lineup of titles, which includes new installments in beloved franchises like Doom, The Dark Ages from id Software, updates and expansions to our ongoing games І like що, World всього of більше нічого Warcraft, нового не The War буде? Within from Blizzard, в сенсі, handcrafted Ну, так а що, original Ще ж concepts, рано ті не кончиться. вирішили, ті не вирішили таку саму передишку зробити. blockbuster Это, хоча за games все, with передышка massive дасть нам audiences like подыхать. Как мы Hogwarts, трохи Black Ops выдохнули 6 от from просто Activision. шквалу On behalf of our creative teams неимоверных at киллеров. Activision, Bethesda, Blizzard, King, and Xbox Game Studios, we thank you for Ну, your continued support жарти жартами, and we але look нават forward to getting their так не то, щоб ambitious це шмат games показали, into але our гэта hands. ўжо не падаецца больш, Diablo чым is one of the у most Summer Game. enduring and Бачиш, ми beloved з тобою series глядзели in all of відкриття. gaming.
We're thrilled to have Diablo 4 Ну і in-game на pass, дзіва where шмат нейкіх millions of you новых made ці it your адроджаних favorite way to play. This ІП, October, як завуць Diablo з лепшого 4, Property, Vessel Perfect of Dark же те ж Hatred, саме. expands the demon slaying experience with an all-new character class, a new region, and of course, the next chapter in the acclaimed story. Here is the opening cinematic for the game. До Let's речі, take a Diablo, look. я недавно читав, що Diablo 4 рекорд обновила у Steam. 40 тисяч гульців одночасово. Що їх там обновлення, напевно, ніяке було недавно. Чи що? Не ведаю, але вось гэта нейкі дадатак, і зараз з гэтага дадатка нам будуць паказваць сінематык. Як я зразумеў, тут будзе і новы герой, і новая частка сюжэта нейкага. Ну і зразумела, гэта будзе зараз выключна сінематык. Пэўна. Ну, синематики по Diablo у іх заўсёды добра атрымліваліся. Ну, конечно, это же Blizzard. Ну, Boy, young one. Are you all right? мяне вельмі наткняў той самы сінематык, першы там на шмат хвілін з гэтымі, дзе яны там ішлі рабаваць эту грабніцу, і там, дзе яны абудзілі дэмона. Is that Ох, графоніста. Но. No, mother. But I must carry this burden alone. I must get to Akarat's tomb. But look at you. You're killing yourself. Як живыя. Ну. I don't know how much longer. Жывыя так не выглядаюць, як яны. Не ўсе. I'm here, little magpie. I missed you so much. I'm so proud of you. But now I need you to give. Ну, па лоры я не ведаю, хто гэта. No, І що за камень? Ой. Of course it's you. Приросла до трубки телефона. Let's go. No. You made a choice. And I warned you, little magpie. There would be consequences. О, божухнув. Да. Что тут в уголе робится? Это Diablo. Ты не можешь. По-людську тут не может все быть. Есть сенс четвертую Diablo гулять? Ну, коли ты любишь. Ты проходил? Я починав гуляти, але ну, я не Я трохи погулював, а потім у мене на праці колега і добре так заліпав, але все, про що я мені казав, це все некі парагони, некі забеги, некі узроўні. І я так зразумеў, що там некая грындзілка жорсткая. І я не ўпэўнены, што вось гэта сюжэтнае, што яны тут дэманструюць, гэта будзе для мяне нейкім такім, ведаеш, адкрыццём. Не, ну там, конечно же, ёсць сюжэт, ёсць гэтыя разборкі. Яна, в принципе, прыгожая. Ну, просто для мяне, мне падаецца, ўжо час прайшоў діаблоідаў. Мне ўжо яны так не так захапляюць, як раней. Ну, трэцюю я таксама прайшоў свой час, так, нават з задавальненнем з нейкім, кансольным досведам. А чацвёртую нешта пахадзіў і так думаю, пайду я лепш што іншае пагуляю. Вясло хаты чырвонай хаты выйдзе у кастрычніку 8 кастрычніка гэтага года. Ну, можа, не вясло і не чырвонай хаты, але штосьці такое. Хэт-рэд, гэта ж не хэт, гэта ж капялюш рэд, чырвоны капялюш, можа, не? Ну так, чырвонага капелюша, добра, хай будзе так. А во, Фейбл. Ёкарны бабай. Ну, яны кожны год нам будуць адзін той жа ты сам паказваць просто. Сінематык. Perhaps the greatest hero of them all. Yeah. There he is in all his finery. Нагадвае, што мы робім у цемры. Не, не цемры, у цені. Вось гэта дакументалка. Макюментары. Хамфрі, Альбіонс Greatest Hero. На пенсіі.
Величезный герой Альбиона. I mean, sure, you get your mega fans. You are like literally my favorite person. Your Ну, головная же героиня вот это будет девчонка, насколько я памятаю. Он показывает, что некоторые горожане любят ее, некоторые ненавидят ее. Мгм. Ой, які жабс пригожі. It's Здорово. about the choices you make. I'm a hero. I should do what I want. Ну, калі яны здолеюць зрабіць сказачную казку, як не такую жорсткую, як Ведьмар, то іх можа вельмі добра атрымацца. Ну, типу, як Ведьмар, але менш жорсткасці, больш вось гэтага жарту і казачнасці, які заўсёды былі часткай Фейбл. Гэта можа сапраўды вывесці цікава. Але гэта трэба насыціць гульню вось такімі шматлікімі цікавымі квестамі. А гэта ўжо можа быць праблема. But you know what it's like when you're young and you have a point to prove. I tell you, this kid, she had it all. The skill, the talent, the power. She was something else. Ну, анімацыі прыгожыя, конечно. Мгм. Ну, у сэнсе So, персонажаў. Я так разумею, ўсё ж таки гэта частка геймплея ўсё была. Ну, там было написано інфото, інгейм, фото Humphrey, было. she's back. Фейбл, калі ласка, хоць якую-небудзь дату. Ну, год, I'm going to fix стагоддзя, чвэрць стагоддзя, што-небудзь. and no one is going to stand in my way. 25-й год. Ну, зразумела. Ну-ка. Ну, ясно. Все, давай. Ну, в сенсе, у 25-м покажуть чарговий трейлер. Ну так. Выйдзе дзесьці, можа быць добра, калі восенню. Под конец. В общем, 1,5 гады. Сусветная прэм'ера. Ой, это я люблю. Это мне подобаецца. Overwatch. Тільки одразу чомусь. Ужо мне уже кепска зарадзілася. Ну, гэта хутчэй за ўсё штосьці 6/6, 3/3, вось это 17-19 уже все. Так. з карткамі, якія даюць табе розныя кшталту навыкі. Гэта мы яскравыя. Гэта мы не гуляем. Ну так. То бок бачыш, ён картку разламаў і на ўсёй. Ну гэта смешна. Тыпу ты не толькі на сябе накладаеш нейкія эфекты. Так. Ці трава там вырасце, в якой ты зможаш схавацца, ці ў суперніку. Алексей Гуляў, дзякуй табе вялікі. Ого, дзякуй вялікі. Я не ведаў, што гэта штука у нас працуе. Мы не былі да гэтага падрыхтаваны. Ну так, дакладна. Дзякуй. Ой, ну вось. Это ўжо штосьці лепш. Это нейкі, ну, мышы это добра. Такі знаёмыя мышы. Нідзе такое нібыта бачыў. Мыша ідзе помсціць? The bridge to her house is broken, so I can't even ask her. Ну, па-першае, гэта прыгожа. Па-другое, пытанне, што гэта? Крафтач, выжывач? Ну, мінімум, што так прыемна выглядае. Але гуляць такое мы, конечно же, не будем. Ну, не факт, слухай. Ну, калі гэта выжывач, я дакладна думаю, што я не буду. Ну, калі ў геймпасе. Ну, в геймпасе він выглядае просто неяк міла. Ну так. Мне пішуць, што Руді ў вёсцы не вельмі доўгую, пэўна, чаму, што мышы падабаюць. Да іх павыганяў усіх. Ну, будзеце вы не самае. Алло. Вінтербарроу. Пачатак 25-го года, 10. Все, ну зразумела. Крацей, глядзім усё, што выйдзе ў 2025. Хаця не, чакай, некалькі гульняў ўсё ж таки показалі. Ну, чакалкі ж павінны ўсё ж таки нейкі геймплей паказаць ужо. Нарэшце.
Хоць які ўжо. Во! Мне ж на сэрцы неяк цёпла робіцца, калі гэта бачу. Надпіс. Анапурна? Не, World Premiere. Не, ну гэта штосьці для маладых. Это на скейтбордзе катацца. Нават тое, што яны дадалі электробіт 80-х, не дае ім. Не будзе поспехам. Глядзі, і тут таксама гэтыя, да? 12 гэтых FPS-аў. Ну. Comes an adventure, a lifetime in the making. Experience the freedom of the teenage wasteland, sneaking out, making out, avoiding the law, and maybe something. Тебе дадуть поцеловаться з мужиком тут неким. Не, ну гэта мы асуджваем. Ці вядома, дзяўчыны павінны з дзяўчынамі, мужыкі з мужикамі. У сучасных гульнях толькі так. Не пераблытай. Не пераблытай. Так, показали саундтрек, там і гіп-хоп будзе. Я, правда, не разумею пакуль што адбываецца, куды яны бягуць, лятуць. Лятуць? Ну, пэўна... Дзіўныя справы гэты серыал, нібыта. А мне нагадвае... Ну, вось я зараз залку не вспомню. Пра дзвюх дзяўчынак тыпу візуальнай навелы. Ага, так. Я таксама не ўспомню. Так, чатик, дапамажыце нам. Life is Strange? Life is Strange, так, Life is Strange. Так. Дакладна. Вау! Але нейкая надта добрая яна тут па гэтым трэйлеры, надта добрая. Life is Strange, там была хоць нейкая драма. Так, ну што, это Асоба. Так, у тебе зноў гэтыя самыя... Не спойлеры мне. Прабач. Так, in-game футажы ідуць. Ну это Microsoft Flight Simulator, потому что там было написано, что это powered by сателлитами, короче, некими спадарожниковыми системами. Мы ж ужо бачылі Flight Simulator, гэта што, другая частка? Так. Але ж, слухай, нешта гэтых Flight Simulatorаў неяк замнога. Трэба паглядзець, як яно ўсё гэта выходзіць, потому что, я памятаю, выйшаў у 22-м годзе, ці якім 21-м. Flight Simulator. Зараз яны кожны год нібыта дадаюць новыя і новыя. Ну, так гэта, значит, непэўна, ну, як частку, а там просто Экспаншны новыя всякие. карты, новыя... Это ўсё, конечно. Ну, Там вот. сезоны, магчыма. Гэта ж як працуе з... Ну, все, я ўсё пазабываў. Я просто хочу сказаць, ось, гэта працуе як... Ну, бачыш, тут мы можам узяць на себе роль VIP-чартера, то бок возіць VIP нейкіх асоб, зможам займацца апрацоўкай зямелькі, зможам ратаваць з розных танкераў Ну, і карацей, бачыш, дастаўляць такого грузы. забаўляльны контент, што не просто самалёты, а нейкія задачы выконваць. Ну, вось калі ён толькі-толькі выйшаў, я памятаю, ён быў даволі сумным у сэнсе, што ты палятаў там над жупранамі сваімі праляцеў, паглядзеў, о, моя хата ёсць, сапраўды. Цікава. Ну, а потым чым займацца? Калі яны зараз такое штосьці сюжэтныя нейкія місіі дадаюць, ну, гэта хоць нейкі так, дадатак захвочвання. Гаворыш, таму што ты не фанат. Ты видиш, напрыклад, у Ютубе ёсць відэа, якія збіраюць мільёны праглядаў, як проста самалёты ўзлятаюць і садзяцца. І ўсё. Разумееш, людзі проста глядзяць там 4К, 89К ў якасці, глядзяць, як ўзлятаюць розныя мадэлі і скончыцца гэта. Так што на кожнага аматара, канечне, знойдзецца сваё. Ну, выглядае насамрэч не так натхняльна. 19 лістапада 24 года. Выглядае прыгожа. Трэба яшчэ раз спампаваць, паглядзець, як там моя хатачка на вёсцы выглядае. Над тваім хутарам палятаць. Глядзець, што там. Ну-ка. Аво. Старажытныя скруткі онлайн. Гэта мы не гуляем. Я нават не спрабаваў.
Я спрабаваў уже не час і не ўзрост гуляць в онлайн гульні. ну, так я спрабаваў, але далей гэтага туторыяла штось так і не прайшоў з першай там вязніцы ўцёк. Гэта ўсё кончылася. Там таксама трэба з вязніцы сцякаць. Ну, канешне. А ты што думаў? Это ж тады быў бы уже не Elder Scrolls. Гэта іх бы спалілі, каб там не, ну, каб там па-іншаму не пачыналася. Цікава. Канешне, калі б такія гульні былі ў маім дзяцінстве з такім графоніем, і калі б у мяне было гэтулькі часу ў іх гуляць, я б проста заліпаў поўна гадзінамі. Конечно. Тут няма пра што і гаварыць. А зараз у сабе уявіў гуляць у ММО. Вось у цябе з тваім графікам. Гэта штосьці трэба выкідваць з жыцця. Ну, сям'ю. Гэта трэба ад сям'і пазбаўляцца мінімум, тому што ну па-іншаму проста ніяк. 10 гадоў, прынамсі, онлайну. І нейкі дадатак Gold Road, дзе шмат чаго новага дадасца. Вось, калі вас гэта цікавіла, то паглядзіце потым дзе-небудзь у іншым месцы, што адбылося. Прэм'ера на ўвесь свет. Парол. Square Enix. Гэта... I found my friend's body in the woods. Цалкам новая звышнатуральная гісторыя пра забойства. Не, гэта штосьці новенькае, так разумею. Навелла? Ну так, навелла, але... А не, глядзі ты, Life is Strange. Алера, вспомнил. Гэта яна просто пасталеўшая? З першай гульні. Ну так, падобная, слухай. Прышпільна. It's the same as this one, except you're dead. I can still save Sophie. Карацей, яна будзе ратаваць сваю сяброўку у нейкім... І для гэтага будзе адпраўляцца у... Паралельны сусвет. Паралельны сусвет, так. Макс Клоуфілд, дакладна, гэта яна. Вось ты, успомнілі пра Life is Strange і вось тебе. Ну, і тут уже показалі, глядзі, да. Кастрычнік 29-го Double Exposure, двойная экспозіцыя. Вось такая назва яго будзе. Прыкольна, я б у гэта пагуляў. О, Machine Games! А, не, Lucas Arts. Lucasfilm. Это Индиана Джонс. Данка, ну. I can't let this go. It could be the best kept secret in history. What are you going to do, Indiana? Так. These artifacts have a deep connection to something in the past. Boss believes they hold a kind of power. Покажите геймплей боек и пересовывания. Уже ж показывали. Ну, я... Треба, ну... З інтерфейсом покажите. Так. We have to find the stones, Gina. Or they will. If you were to draw a line through these ancient sites around the world... Боюся, там буде шмат розных там QTE і ось гэтага ўсяго. The Great Circle. Exactly. Ну, Machine Games, яны як бы па страляніні збольшага. А вось як яны, вось гэты адвенчуравы крыху геймплей змогуць Ну, ты ж там не будешь ладзіць геноцид гэтых самых солдат. Ну так. Вот. Пару стрэлаў за гульню. Ну, зразумела, што ўсё гэта будзе выглядаць вельмі прыгожа. Ну, я гляджу зноў 240, таму... А, 480 у мяне. Ух ты. Падняўся.
Так, хтось пытаецца пра дыск Элізіум новы, яго сапраўды не будзе, таму што студыя стваральнікаў лічы, што ў студыі не засталося. Там быў вялікі скандал, і студыю там рэйдерскі захват лічы, што адбыўся. Ну так, дыск Элізіум я бы і не чакаў на вашым месцы, нават калі яго будуць працягваць рабіць тыя, хто захапіў уладу. Ну што, пэўна, гэта ўжо будзе не тое. American Rat. Слухай, можа быць такое цікавая клюквачка. Так. Прыгодніцкая, такая, што можа вярнуць у нейкія часы. I endured this dreadful mountain even if my mind was screaming every step of the way. Because of a concept you narrow-minded Americans will never understand. Акцент гэты. Devotion. Латы американцы. Total and absolute devotion to the fatherland. You have no purpose. Ну, Machine Games шчасціць на гульні пра фашыстаў і нацыстаў. Что я пропустил моментально? Он просто кривляє американцев. Can't give you what I don't have. I shall search your corpse to make sure. Please wait. Give me the stone. Gina. Кооп Індыяна і Бласкавіча. Вось бы просто Бласкавіча. Але Бласкавіча... Ну, нібито такі сапраўды будуць індыяновскія прыгоды. Можна будзе яе разглядаць як просто чарговае кіно па Індыяне. Ну так, выглядае, што будзе шмат сінематыкаў вось гэтых. Так. Ну і прытым, я так разумею, з такім гумарам фірмовым, калі атрымаецца, канечне, гэты фірмов зрабіць. Ну вось, кшталту такога. Ну-ка. Ну вось, калі шчыра, вось гэты мардабой ад першай асобы мне не вельмі падабаецца. Мне таксама. Это не тое, што я хацеў бы бачыць на ўвесь экран. Ну, прывыкнеш, куды ты дзенешся. Гэта што, Ідрыс Эльба быў, толькі Эльба, ці як его там балося? 24-й год. Хутчэй за ўсё, 10 ў снежні, там, здаецца, на The Verge злівалі прыкладную магчымую дату і кажуць, што это будзе снежань. Менавіта вось незадоўга да святочнага сезону. Так, ну а гэта, памятаеш, мы, здаецца, бачылі штосьці ўжо такое пра... Так, это про боботов. Это то... Так, это онлайн-кап. Японшчына пайшла. Ну так, тут, я так разумею, нават нічога асабліва новага не дэманструюць. А калі гэта штосьці новае, яно просто падобнае на тое, што было там. Ну, кажется, уже было. Так. Асабліва тут не разбярэшся. Пішеш, што то бок мардабой ад любой іншай асобы лепш. Не ў гэтым сэнсе. Што просто калі у цябе на вялікі экран вось гэтае маханне кулакамі, ну, нейкі файтынг і не ведаю. Занадта блізка і занадта непрыгожа выглядае. Ну, что могу сказать? Некое месиво.
адбываецца. А ты у Armored Core гуляў па выніку? Не. Я не сябрую я з мехамі? Механоідамі, но не тягне мяне на вялікіх роботах. Евангелион глядзеў? Ну таму і не глядзеў. Ці таму мяне не цягне на вялікіх роботах, што не глядзеў Евангелиона. У жніўні 24-го будзе вось гэта вось штосьці ў бэце. Грае музыка ў кітайскім стылі. Ой. Ой. Якая прыгожая. Не ўключайце святло. Это што, вядзьмар нейкі кітайскі? Падобна на тое. Пакуль што гэта кітайскі сінематык. Ау, уляпіла. А што ты думала, скакаць яна будзе? Ну, здаецца, мы яшчэ такога не бачылі, так? Ну, в сэнсе, такое мы бачылі 100-500 разоў, але канкрэтна гэтую гульню, я так разумею, яшчэ не заставалі. Так, з апошніх гульняў па кітайска-японскаму сеттынгу, у кітайска-японскім сеттынгу, гэта нешта новае. Бо што гераіня у нас, падаецца, жанчына ўпершыню. Нішто не вечнае. Вучанг Fallen Feathers. Вось так. Ёсць Вуконг, а будзе Вучанг. Ёсць Вуконг, а ёсць Вучанг. Это можа быць Вуконг жанчына ў сэнсе. Для хлопчыкаў і для дзяўчынак гульні. Emperor has chosen you as our envoy to the living lands. Это Авова, Боба. Suffers from the dream scourge. Бобит. This terrible plague and put an end to it. Это яно. He is wrong. The dream scourge is but a symptom of a deeper, more dangerous rot. Все ж так же крыху кислотно. Ну так. Не, такое, вырви вока крыху. Проката, и не быть ни в одном стиле, не быть из розных гульни. Разбирали. Мне вось праз гэту стракатасць яна мне не падаецца нейкай сур'ёзнай, і я такі ну не ведаю. Ну так як ставіцца сур'ёзна да ролевай гульні, у якой вы так? Не, ну гэта ведаеш, як у Baldur's Gate 3 ёсць там падзем'е, дзе ты сустракаешся з нейкімі тымі раслінамі. Вось у іх там усё такое стракатае, і мне гэты ўзровень не вельмі падабаецца. А, там где грибы, там... Так. А тут, я так разумею, амаль што ўся гульня будзе ў такіх колерах. Ну, вот галоўны чэп зікавовецкі, глядзі увесь разнакаляровы. Скарын для зумераў. Ну, не, ну ты што? Сусветная прэм'ера. Давай, ляпі. Італьянская вёска, адразу чамусьці падумаў пра Хітмана. Чаму італьянская, англійская? Англійская? Ну, ірландцы. Чаму я падачу? Ты меня опередживаешь, конечно, на пару секунд. Пробач. Боба ты? Ой, ну гэта што вас тут зробіць? Пэўна, нейкі кооп. Альтернативной истории? Ну, пакуль што выглядае, што тут нейкія базы ёсць, падземлі. Але я спачатку падумаў, што гэта штосьці сур'ёзнае пра Англію і Ірландыю, можа, пра нейкую вайну за незалежнасць.
Я думаю, такой гроши никто не дал. Ну, типу, що Я це мусор вельми помилився. небезпечно. Що тут робиться? Atomfall. Головне, що хвост криває. В 25-м годзе пакуль што штосьці незразумелае. Я нават Ну, не у нас будзе ўпэўнены, час. ці гэта адзіночная гульня. У нас будзе час даведацца больш пра яе да 25-го. Ну так, пытанне толькі адно, што гэта там табе і зомбі насыпалі, і нейкіх аўтаматонаў. І зноў у нас японшчына пагнала. Their soldiers killed everyone. I do not fear our enemy. They talk of peace and dream of war. Это Shadows, это Assassin's Creed. Слухай, такі прыгожы сінематык, што спачатку не зразумеў, што это яно. Я спачатку думаў, а што Assassin's Creed можа тут рабіць, а потым... Не, гэта Assassin's Creed, потому што там Наоя галоўная гераіня. Як ён Shadows называецца, здаецца. Vengeance is a lonely path now. Believe me, there are other ways to heal. Узякалі свой АО френдли. Яким здоровым. Ну. You can see when two people fit, when they will be better. Пытаюцца гэта падлагваюць, гэта анімацыі падлагваюць. Ці трансляцыя, таму што я на своих 480 не разгляджу. Я падлагу не заўважыў, але здаецца, трансляцыя ідзе нармалёва. Я зараз гляджу на мабілцы і здаецца ўсё норм. Ну, будуць несці справядлівасць грамадзянам Японіі. Вось гэты хтосьці там і наогул з 15 лістапада 2024 года. Гэта мы не чакаем. О, а вы чакалі, мы вам принесли. Ну што, будзе геймплей? Ну, показывай. Скіфе, радий тебе бачити, друже. Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Ну от помовчи. Край, чарівний край черемоша і прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. Жива. Координати закинув. Поквапся. Здається, він не трапляє. А, не трапляє. Виглядає, конечно, здорово. Виглядає так, поки що я не впевнений у стрільбі. Щось некое на... Нібито цацочне. Зараз час такий. Час можливостей. Усі ці жертви, усі ці Час. смерті, який в них сенс? Зона така, якою бачиш і ти. Я ж показав тобі, якою я її Ну бачу. траву ж уже, конечно, наклали тут просто. Ну, зараз Іди своїм шляхом. І тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
Ну так, 5 верасня 24-го крыху нам показалі страляніну. Угу. Я штосьці пакуль што пастралялі нейкая яна такая. Ці тут прадэманстравалі толькі Нейкі канкрэтны від зброі, можа, просто так. Не, там розныя былі, здаецца, віды зброі, але можа такую умоўна слабую, таму што неяк не адчувалася. Ну, зразумела, што трэба гэта ўсё самому страляць, але неяк так, пукалкі нейкія крыху. З іншага боку, з таго, што я заўважыў, гэта проста вялікая якасць, колькасць дэталяў. Невядома, колькі з гэтага даедзе да кансоляў і Да Xbox Series S. Так. Выглядае, конечно, прыгожа, там травы, просто колькасці гэтай лебяды рознай. Гэта, конечно, фанарыць колькі. Ну-ка, што гэта у нас? Трэба Каму будзе яшчэ трэба, раз замаўляйце пераглядзець. сабе новыя скрынкі. Ну так, зразумела, тут піша, што усе эксклюзівы Sony знішчыць могуць. Так могуць, асабліва з улікам таго, што ў Sony пакуль што нічога ў гэтым годзе больш вялікага не выходзіць. State of Play апынуўся такім сабе. Is what defines Xbox today and in the future. And we're hard at work on the next generation. Immediately after Showcase ends, Call of Duty Black Ops 6 Direct begins. We're taking you Hard behind work Treyarch next generation. for an extended look at what's next in Black Ops. But before we dive into the Direct, we say Ну вось зараз будзе это, да? Не-не, гэта яшчэ пазней, пэўна. Зараз яны яшчэ працягваюць з міровымі прэм'ерамі. Я не ведаю, колькі іх у іх тут ужо адбылося, трэба зараз адчыняць. Перамаглі. Конечно. Это уже, конечно. Апошняй перамогай будзе, калі яны пакажуць сваю партатыўку. О, гірзы. Gears of War. Ну, але ж гэта прынамсі таксама сінематык. Зразумела, што з іх і трэба пачынаць. Але я спадзяюся, што крыху і геймплей ўсё ж такі пакажуць. Прытым, як мне, наколькі я памятаю, там ішла гаворка пра тое, што яго могуць прадэманстраваць ужо ў гэтым годзе. То есть ён можа выйсці ўжо ў гэтым годзе. Так якая гэта частка? 6-я. 5-я выходзіла... Ну, 5-я... Калі? Напрыканцы мінулага пакалення. Яна ёсць на гэтым пакаленні, яна выглядае вельмі так уражвае. Piano version Mad World написано было. Это музыка, калі што. Сейчас скажу. Ну. І гірзы ўсе ёсць у геймпасе, так што можна, калі задацца мэтай, прайсці ад 1-й да 5-й. Ідэй проста без цікава. Типу безнумарная Ну атрымліваецца. так. І ў першы дзень у геймпасе. Прытым даты я не заўважыў. Ты бачыў дату? Не было. Ну, гэта, я так разумею, была One More Thing. Ну вось, а вось зараз будзе ўжо те самае Call of Duty. Ну што, будзем глядзець Call of Duty? Не, ну давай можа паглядзім крыху. Ну, добра. Гэта будзе адна, калі будзе адна балбатня, так тады адрубім. Як? Добра, да. Я зараз тады залезу дзе-небудзь, гляну увогуле. Нейкі трэба вынік усяго гэтага падвесці.
Вынік такі, што Філ даў усім па трусах на гэтай фестывалі. Добра, што я без трусоў сижу. Атрымаў бы, канешне. Філ можа так. Усе забыліся пра тое, што яны закрылі дзве студыі, што яны на PlayStation аддаюць усе свае гульні эксклюзівы. І цікава яшчэ, што з гэтага, што нам паказвалі, ужо вядома, ну, унутры Microsoft вядома, што выйдзе таксама на PlayStation 5, прытым, магчыма, яшчэ ў адзін жа дзень з Microsoft'ом. With Black Ops 6, we're taking players to a new but familiar era, the early 90s. In true signature Black Ops fashion, our story builds on real history, thrusting players into a conspiracy where a shadowy force has infiltrated the highest levels of the US government, branding anyone who resists as traitors. Ну, я так разумею, што тут нам будуць расказваць пра сюжэт, пра завязку, пра тое, што там у правительстве, кіраўніцтве ЗША сядзяць нейкія краты. Ось, плейтестеры. Трапна заўважыць, што здаецца, што ўсе сучасныя сінематыкі для гульняў робіць адна адзіная кантора недзе ў Індакітаі. Ну, чым больш гульняў, чым больш сінематыкаў глядзіш уже сходу, разумееш, што шмат з іх вельмі падобны, канешне. Ну, слухай, тут трэба яшчэ зазначыць, што калі вось такога ўзроўню сінематыкі рабіла Blizzard для Warcraft'а 3 ў свой час, і ён падаваўся. Ну, гэта зараз ён падаецца такім крутым, але калі перагледзець, там тыя сінематыкі, яны не вельмі ўжо такія крутыя. А зараз усе падраўняліся, ва ўсіх ёсць магчымасці. Ну так. Так, з таго, што мы не заўважылі, зусім там коротка дэманстравалі, Microsoft анансавала бяздыскавую Xbox Series X кансоль у белым колеры. Шкада, што такой жа не будзе з дыскаводам, але з іншага боку мне не шкада, яшчэ не збіраўся нават. Я сваю прадаўшы, таму я гэтую таксама не стаў бы набываць. Вось, што яшчэ было цікавае. Давай крыху паспрабуем успомніць. Давай. На пачатку нам паказалі... Што нам паказалі? Doom The Dark Ages, які выходзіць у 2025 годзе. І таксама, глядзі, што цікава, піша The Verge, ён выходзіць на Xbox, уключаючы Game Pass на PC і на PlayStation 5. Не факт, што ў адзін дзень ён выйдзе і на Xbox і на PlayStation 5, але ну, гэта в прынцыпе чакана. Такім чынам Bethesda гульні працягваюць выходзіць на PlayStation 5. Сюжэтна The Dark Age стане прыквелам да Doom 16 года і да Doom Eternal. І ён і сюжэт распавядзе пра станаўленне нашага палача лёсу. Вось як і... Ну, як абяцалі інсайдеры, што ўсё асяроддзе было натхнёнае сярэднявеччам. Вось, затым нам прадэманстравалі State of Decay 3. Гэта гульня пра зомбі, пра выжыванне. Рабілі яе з 2020 года. Мінімум яна знаходзілася ў стадыі ранняй распрацоўкі. Канкрэтнай даты рэлізу State of Decay 3 пакуль што няма. Другая, не сказаць, што была вялікім хітом. Я, прынамсі, вельмі здзіўлены, што трэцяй частцы далі зялёнае святло. Вось, мяне гэта непаслядоўнасць у Microsoft крыху засмучае, бянтэжыць, што такія, здаецца, добрыя студіі, якія робяць Hi-Fi Rush, іх зачыняюць, а тут табе State of Decay 3, на, калі ласка, гуляй, вось вам грошыкі, рабіце. Затым быў, мы паглядзелі, як будзе выглядаць Shattered Space, гэта вялікі дадатак да Starfield'а.
Пра яго нічога не буду казаць, таму што гульня мне не цікавая, пералічваць, што там дададуць, мне таксама асабліва не цікава. Для Fallout 76 за ўсе гады існавання Fallout 76, яна, здаецца, дзесьці з 2018 можа года, калі я не памыляюся, у рэлізе адбудзецца першая map expansion, то бок пашыраць мапу, дададуць нейкі новы рэгіён, зразумела, що з нейкімі новымі квестамі, лакацыямі, і упершыню можна будзе згуляць за гуля. Пэўна, сапраўды гэта нейкім чынам, слухай, яны натхніліся. Натхніліся серыялам, так. Так. Вось, таксама расказалі, што хуценька пачнецца наступная фаза у World of Warcraft, якая будзе звацца, як яна будзе звацца, я не памятаю, War Within, The War Within, і анансавалі, што гэта здарыцца, яе выхад гэтай наступнай фазы 26 жніўня гэтага года. Затым прадэманстравалі Age of Mythology, РТС-ка у міфалагічным сеттынгу, якая выйдзе 4 верасня гэтага года. Прытым, наколькі я памятаю, там такое, вось пачатак верасня, гэта такое даволі складанае вакенце, таму што там яшчэ і Квіддж будзе выходзіць. Ну, так. І шмат гэтага пойдзе... Шмат чаго, там канец жніўня і пачатак верасня, там нешта зноў усе шчыльнік. Але ў тым годзе таксама, што ж самае было. Так што, бачыш, гэта самы такі неяк паразруліцца. Затым нам паказалі экспаншн да Diablo 4, які завецца Vessel of Hatred. Hatred, гэта, наколькі памятаю, зараз я пагляджу перакладчыку, гэта ўсё ж такі нянавісць, а не чырвоная шляпа. Нічога не ведаю, я як прачытаў, так і ёсць. Вось, гэты экспаншн выйдзе 8 кастрычніка. Таксама пра Diablo нічога не магу сказаць, і гэта ўсё ж такі не моя гульня. Затым даволі нечакана прадэманстравалі такую гульню, як Perfect Dark. Як нам патлумачылі ў каментарыях, гэта франшыза, якая ўпершыню выходзіла яшчэ на першым Xbox, з такой же назвай гульня выходзіла. Гэта нейкі цалкам ці перазагрузка, наўрад ці рэмейк, хаця можа і рэмейк, трэба пачытаць больш пра гэта ўсё, што там прадэманстравалі. Але там нам паказалі, як з самалёта скінулася дзяўчына, якая потым пачала хакаць усе электронныя прылады наўкол, па стэлсу дзесьці там поўзаць і па паркуры па сценах лазіць і ў вокны заскокваць. Робяць яе Crystal Dynamics і The Initiative. Калі гэта ўсё выйдзе, пакуль што, я так разумею, невядома. Прынамсі, я ніякай канкрэтнай даты ў гэтага ўсяго не бачу. Затым паказалі Fable, зноў на палову сінематык, крыху нейкага геймплея таксама прадэманстравалі, але ён быў такі сінематычны, што асабліва і незразумела, як гэта ўсё ж такі будзе гуляцца. Зрабілі узгадку таго, што да вас грамадства у нейкім горадзе, дзе будзе адбывацца, я так разумею, нейкія падзеі, будзе ставіцца па-рознаму, вы зможаце ім падабацца, можаце ісці па шляху злыдня і быць злым для ўсіх. Ва ўсялякім выпадку у 2025 годзе выйдзе Fable. Хутчэй за ўсё, так як гэта будзе такая вялікае вяртанне любімай франшызы, то гэта адбудзецца дзесьці восенню 25 года, то бок яшчэ 1,5 гады у распрацоўшчыкаў з Playground ёсць, каб гэта ўсё зрабіць. Вось, потым паказалі дадатак, не дадатак, завецца, дарэчы, Microsoft Flight Simulator 2024. Усё ж такі можа быць гэта асобная гульня. Я вось таксама у лоры Microsoft Flight Simulator не вельмі моцна разбіраюся. 19 лістапада выходзіць, там у нас з'явіцца магчымасць браць на сябе нейкія такія сюжэтныя задачы, ці кагосьці выратаваць на верталёце, ці гэтым жа верталётам даставіць нейкія груз кудысьці. Вось такая штука. Пасля паказалі працяг, можна сказаць, Life is Strange, пра Макс Колфілд, якая ўжо дарослая
і якая будзе ратаваць сваю сяброўку у паралельных сусветах, вывучае нейкую інфу ў гэтых паралельных сусветах і спрабуючы выратаваць, я так разумею, яе ў сваім сусвеце. Гэта гульня Life is Strange Double Exposure, двойная экспазіцыя, яна выйдзе 29 кастрычніка гэтага года ўжо. Скажи, что там так сказано, что яна ўпершыню за шмат гадоў яна адматвае час назад і выпадкова открывае гэты самы партал у паралельны сусвет. Вось, таксама показалі геймплей, ну нават сам геймплей не так каб шмат, больш дэманстравалі гульнявую нейкую кат-сцэну з нацыстамі. Індыаны Джонс, гульні па Індыане Джонсе, даты канкрэтнай не было, але ходзяць чуткі, што рэліз адбудзецца у снежні гэтага года. За Індыянай Джонсам была у нас Авовет. Авовет пакуль што плануецца, што выйдзе ўсё ж такі ў 2024 годзе. Калі гэта адбудзецца, слухай, я не здзіўлюся, калі яна выйдзе летам увогуле. Так, то бок так, не будуць на восень адкладаць, а вырашыць, на восень там канкурыруюць з кімсьці, калі можна вас проста спакойна выйсці ў лета, не залупіць моцны цэннік, як гэта было з гэтым зноў дзед з Immortals of Aveum, і летам выпусціць, галоўны цэннік не залупіць, і можна прадацца, дарэчы. Вось, пасля Авовет показалі Assassin's Creed Shadows, больш пра яе, хутчэй за ўсё, мы ўжо даведаемся на мерапрыемстве Ubisoft, якое будзе ўжо заўтра, падаецца ў 10 гадзін вечара па Мінску, калі я не памыляюся. І гэта, прынамсі, збольшага ўсё, ну як жа, яшчэ 6 гірзоў показалі, але яны, Gears of War, але яны не нумарныя, яны завуцца E-Day, электронны дзень, дзень электронных галасавання ці што электронных сігарэт, карацей, незразумела назва. Ты про Dragon Age говорил, не? Я тебя пропустил. Dragon Age, так, пропустил. Ну, конечно, показали официальный трейлер з Dragon Age, The Whale-Guard. До речі, як я зрозумів, що вся эта пераназва была, тому що спочатку було Dreadwolf, а Dreadwolf гэта рабіўся акцент на галоўным антаганісце нашым, гэта лысы Солос, типу, ён там старажытны эльф, які насамрэч валодае магутнай сілай, і вось ён вырашыць здзейсніць там нешта, што павінна там цалкам разбурыць свет. І вось супраць яго будзе стаяць наша банда, яна будзе складацца з некалькі там 7 ці 8 сапартыйцаў, сярод іх у нас будзе, мы і можам браць на місіі толькі у 2 і ісці ў 3. То бок раней можна было, наша партыя складалася з 4 персонажаў, зараз она будзе складацца з 3 персонажаў. Так вось, як і чакалася, яны паказалі вось свой паўнавартасны трэйлер. Ужо 11 чэрвеня распрацоўшчыкі пакажуцца больш за 15 хвілін геймплея з пачатку гульні. І сюжэтна Whale-Guard будзе працягам якраз такі Inquisition. Вось. Это такія апошнія навіны з Dragon Age. Ну і тое, што, канешне, яна выйдзе напрыканцы 2024 года. Пакуль што невядома, у якім месяцы, але ж чакаем. Яшчэ ж даведацца бы, калі выйдзе Kingdom Come Deliverance 2, таму што яна таксама дзесьці ў другой палове года павінна выйсці. І неяк шмат такога, вялікіх гульняў. Зразумела, што не ва ўсё мы будзем гуляць. Я, пэўна, ў Dragon Age не пайду, у адрозненне ад цябе. Прыйдзецца мне браць удар на сябе гэты. Як заўсёды, за ўсіх я адзімуваюся. Так, і яшчэ на прэзентацыі было шмат нейкіх такіх маленечкіх, умоўна маленечкіх, а часам незразумелых гульняў. Вось як Алексей Гуляў заўважыў у чаце, сапраўды там была Atomfall, штосьці незразумелае пра брытанскі гарадок, пра брытанскую атамную станцыю, на якой, пэўна, штосьці адбылося, там зараз зомбі, якая выйдзе дзесьці ў 2025 годзе, і гэта, як пішуць на IGN, First Person Action RPG. Вось. Вось такая інфа. Нейкі Fallout, сапраўды. Слухай. На гэтым
пэўна ўсё. Я тут думаю, што мы асабліва не сочым за тым, што зараз адбываецца Не, на я думаю, что экране. протягивать можно не протягивать. Так, так. Мы и так уже, я думаю, пропустили большую частку информации. Кто уже хочет, можете перейти на основные сторонки YouTube, Xbox и поглядеть далей. Вось. Ну что, будем тогда на сегодня скончивать? Так, на сёння мы скончым, скажам толькі, што заўтра у 8 гадзін вечара па Мінску плануецца прэзентацыя Apple. Открываецца канферэнцыя WWDC 2024 для распрацоўшчыкаў. Там у асноўным Apple будзе дэманстраваць усялякія праграмныя навінкі, што тычыцца iOS, што тычыцца macOS. Там жа чакаем штосьці пабачыць пра штучны інтэлект, як это ўсё будзе інтэгравацца ў айфоны, плафоны. Вось, хутчэй за ўсё, на Ютубе за рэстрым гэтай кейноутаў з гэтай канферэнцыі будуць баніць, таму, пэўна, я паспрабую яе пастрыміць у Тэлеграме заўтра. Падпісвайцеся на наш Тэлеграм. Спасылку на яго вы знойдзеце ў апісанні пад гэтым відэа, пад гэтай трансляцыяй. Карацей, і потым яшчэ ў 10 вечара будзе па Ubisoft трансляцыя. Ты як, гатовы на ёй адарвацца? Ну, так. Завтра я уже буду в Минске, я уже смогу глядеть, и тебе показывать будешь. И тут я смогу нормально накрутить и поглядеть. Главное, чтобы поспеть новины до этого заробить. Так, Дмитрий, дякую вялікі, Дмитрий, за донат. Слухай, а можна гэтыя донаты неяк выводзіць з Ютуба у OBS? Трэба карацей разабрацца. Каб прыгожа ўсё. Прыемненька, ну. Дзякуй вялікі. Конечно, трэба рабіць. Ну что, дзякуй усім вялікі, што былі з намі. Дзякуй вялікі, што даеце нам магчымасць быць з вами і глядзець гэта ўсё, і глядзець за навінкамі, глядзець усе гэтыя цікавыя трэйлеры. Так што працягваем. Хутчэй за ўсё, як ужо было агучана, сустрэнемся з вами ў панядзелак. У панядзелак таксама будуць дапілоўвацца гульнявыя навіны, так што ў аўторак ужо будуць гульнявыя навіны, у якіх я буду намагацца падсумоўваць усё, што мы з вами нагледзелі. Зразумела, не ўсё туды трапіць, таму што гэта можна будзе ашалець. Але ж таксама чакайце гульнявыя навіны ў аўторак. Усё, усім вялікі дзякуй. Дзякуй, Хведар. Хведар, вялікі дзякуй, так. Ой, ёлкі-палкі, што робіцца? Хлопцы, спыніцеся, мы зараз выключаемся. Дзякуй вялікі Івану. Не ведаю, за што іх схапіцца ад падзякі. За валідол. Ну, за валідол. Зараз інсульт выключыце. Ось, вялікі хлопцы, дзякуй. Прыходзьце заўтра на трансляцыі, паглядзім яшчэ штосьці цікавае. Ой, і Гомзіку таксама дзякуй. Всё, хлопцы, тармазіце, ўжо канец трансляцыі. Так, донатаў хопіць на месяц наперад. Ну, так. Гэта як з авацыямі, ведаеш, у гэтых усякіх канах. Кіно ўжо скончылася, на 7 гадзін авацыі. Ты ўжо такі ў туалет хочаш, грошы ўсе кідаеце, ты не могу спыніцца іх прымаць. Дзякуй вам усім вялікі. Вось, бывайце. Бывайце, усіх абдымаем. Так, націснуў завяршыць.